Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, як любяць казаць нашы канкурэнты з розных тэлеканалаў, а зараз да самых важных навінаў сённяшняга дня. Паговорым пра беларускую культуру, і гаварыць мы будзем пра тое, што адбываецца ў гэтым нашым культурніцкім асяроддзі з нашымі гасцямі. Музычная журналістка, крытык, арганізатарка культурніцкіх імпрэзаў Марына Савіцкая. Прывітанне, Марына. Добрый дзень. Ну і адзін са стваральнікаў праекта К6 Live, музыка, прадзюсар. Пералічваць тыя праекты, прадзюсарам якіх ён з'яўляецца, не буду, а то чалавек зазнаецца і проста ад гонара не зможа нічога гаварыць. Таму проста Антон Шніп. Прывітанне, Антон. Всем здравствуйте. Насамрэч, ёсць тут у нас зараз у студыі яшчэ адзін чалавек датычны да гэтага праекта, але ён у кадр не ўвайшоў, сказаў, што будзе гэтакай сусветнай закулісай, шэрым кардыналам, і адтуль будзе намі лялькаводзіць, вот так вот, падказваць розныя, кідаць розныя жартачкі брыдкія, каб мы збіваліся з сур'ёзнасці нашай размовы. А гаварыць мы будзем, безумоўна, пра стан, у якім знаходзіцца беларуская культура і ўвогуле беларускі такі шоу-біз, напэўна, да, Марына? Так і ёсць, так. Давайте пачнем з пытання. Калі я ўжо агучыў гэты назву проекта К6 Live, які не так даўно пачаў сваю працу ў Варшаве, то, можа быць, перад гісторыі да каго? Як проект, у чыю светлую галаву прыйшла гэтая думка такі вось проект замуціць? Я думаю, што тут слова трэба перадаць Антону, тому што для мяне знаёмства з гэтай пляцоўкай пачалося з таго, што мне сказалі: слухай, тут у Варшаве з'явілася лакацыя, у якой музыкі могуць нават пажыць. Я такая: what? Так бывае? Дык вось, з-за чаго ўсё пачалося, Антон Клёск? Ну, идея сделать что-то подобное, она зародилась очень давно. То есть это некая квинтэссенция большого музыкального пути, любви к музыке. То есть всегда была какая-то мечта сделать что-то вроде лейбла, сделать какую-то площадку, где можно было бы играть концерты, записывать видео, записывать песни. Ну и вот с течением времени в Варшаве, в эмиграции нашлось место, которое как бы стало и домом, и там зародилась эта идея. То бок, умоўна кажучы, вот нешта такое ў галаве круцілася яшчэ калі вы былі ў Беларусі, да? Да, конечно. То есть это некий опыт, который связан со звукозаписью, с видео там, и так далее. То есть это некая обратная сторона музыки, которая всегда присутствовала, и мне это было очень интересно. То есть это как и, не знаю, документалистика своего рода. То есть я думал, что зворотная другі бок музыкі, музычнага працэсу, вот, то это секс, это самое, як там это все? Ну, не наркотики. Только. Это еще, знаете, работа в прокате, таскать усилители, там, строить сцену и так далее, когда ты понимаешь, сколько стоит того, чтобы артист вышел, просто сыграл, ну, не просто, понятное дело, сыграл там 1,5 часа концерта, и сколько за этим всем стоит, сколько стоит людей за этим, сколько профессионализма и так далее. То есть мне всегда это было интересно, эта сторона. И, ну вот, оно как-то сошлось в нашем проекте К6 Live. То есть мы делаем это сейчас своими силами, буквально вот со Стасом вдвоем. То есть там я монтирую, свожу и так далее. Ну, нам помогают люди добрые, которые верят в музыку, любят музыку, понимают, что это важно. Да рэчы, тут, калі можна, яшчэ маленькая ремарочка, тому што для мяне насамрэч адметная гэтая пляцоўка і тым, што вельмі моцна чытаецца дух вось гэты творчы, тому што гэта умоўна там 2 пакоі, вялікія пакоі, атмасферныя, там дзе людзі прыходзяць і кажуць: у вас басуха стаіць, окей, клас. І нават да таго, што там нават ёсць лядоўня, там можна жыць, там можно чилить, там можно отпочивать и нават пить гарбату. Ну, я думаю, можно пояснить. То есть это студия «Лёс». В общем, у нас там 2 помещения. В студии можно приходить, записывать песни, снимать клипы, делать фотосессии. Так что подписывайтесь в соцсети, студия «Лёс», К6 Live. Там вся информация найдете. Все будзе, калі яшчэ не ёсць, бо у нас у апісанні, ну, прынамсі спасылачка на
Instagram ёсць у нас у апісанні, але Антон, Так. выбачай, Марына, Калі ласка. Мне таксама цікава. я разумею, что как бы досвед у цябе працы ў гэтым накірунку, ну там как бы і гуказапісу і ўвогуле прадюсавання ёсць. Але слухай, ну ты ж не прыйшоў такі весь летуценнік, зараз мы тут толькі выехалі в эміграцыю, ну тут нам же ж усе шляхі адкрытыя, мы тут развернемся, свабода, усе дела, бабки лопатай грыбі. Ты ж уже пажыў, ты уже зразумеў, что не так-то ўсё тут просто лёгка і ну і ўсё астатняе. Не баяўся, все ж таки рызыкоўны крок, гэта дастаткова такі фінансава камерцыйны у тым ліку праект, пад які патрэбны грошы, які мусіць зарабляць на сябе грошы. Мы уже былі сведкамі у тым ліку і беларускіх пляцовак, якія вымушаны былі спыніць сваё існаванне. Не было перасцярогаў, страхаў? Ну, я так скажу, что вообще весь этот мой музыкальный путь, он никогда не был легким, и это всегда было отсутствие, там, не знаю, денег, стабильности, то есть много жертв, много боли, но что-то там внутри заставляет это делать, идти по этому пути. Лично для меня это как бы смысл моей жизни, поэтому страшно не было, не знаю. То есть это, наверное, неправильное слово, там страшно, не страшно. Просто я понимаю, что должен делать свое дело, несмотря ни на что. Вот и все. Марына, ну гэта это людзі, яны там летуценнікі, романтыкі, а мы як людзі практычныя, вот ты чалавек практычны, калі вот даведалася, то прыйшла, сустрэлася, не паглядзела там, куды вы лезеце? Што вы хочаце вот зрабіць вот у гэтай ўсёй сітуацыі без грантаў, без гэтых мільёнаў на кішэні і ўсяго астатняга? Давайте по пунктах. Па-першае, я таксама часткова летуценніца, тому што маё жыццё вельмі цесна з 10-го году, вось ужо звязанае з падтрымкай беларускіх музыкаў. Мне падаецца, што гэта вельмі класная, вельмі карысная такая місія жыццёвая. Тому што не сакрэт, што нават калі мы размаўляем пра культурніцкі момант, секцыю, то яна сапраўды не вельмі запатрабаваная, яна сапраўды не вельмі заўсёды на яе ахвяруюць грошы, падтрымліваецца яна фінансава і так далей. Але заўсёды ёсць людзі, якія хочуць хадзіць на канцэрты. Заўсёды ёсць людзі, якім цікавы гэты рух. І заўсёды павінны быць вось такія ідэйныя натхняльнікі, скажем карэктна, якія будуць рабіць усё дзеля таго, каб гэтая культурніцкая суполка яна развівалася. І мне вельмі прыемна, што датычна менавіта самого праекта AK6 Live, тое, што мы прасоўваем моладзь, мы прасоўваем тых людзей, якія яшчэ не маюць сваю сталую аўдыторыю, мы падтрымліваем тых людзей, у каго яшчэ няма і фінансавых нейкіх падморкаў і гэтак далей. З цягам часу ўсё атрымаецца, але і тыя ж самыя цяпер ужо знакамітыя там Navy Band і там Дай дарогу, шматлікія іншыя, яны таксама з гэтага пачыналі. І таксама патрэбныя былі людзі, якія скажуць, вось, трымайце, калі ласка, у вас ёсць магчымасць заявіць пра сваю дзейнасць, у вас ёсць магчымасць быць падтрыманымі, і таму дзякуй вялікі хлопцам AK6 Live, наогул усёй нашай камандзе, тому што мне падаецца, што гэта тыя людзі, якія вельмі шчыра, сумленна, так адданыя гэтаму накірунку, і я рада далучыцца менавіта да AK6 Live, так. Пытанне будзе да абодвух, таму што не адзін раз тут у нас у студыі былі, скажем там, музыкі, ці арганізатары фестываляў беларускіх. І пачынаючы, ну, калі браць музыкаў, то яны заўсёды казалі, вельмі шкада, што вот усё ж таки няма такога у нас сапраўднага шоу-бізнесу. Вот ёсць гурты, ёсць выканаўцы, але няма каму іх... Ладно, ўжо нават ёсць арганізатары канцэртаў і свае нейкія там фэсты беларускія, але менавіта прадюсераў, лейбла, менавіта, который ад пачатку до конца укладзе, прапануе нейкі там матэрыял, запіша яго, спрадюсіруе, потым далей это ўсё заспурне, да потым будзе на гэтым зарабляць. Але і музыкі таксама, што вот гэтага няма. Яно цяпер ёсць? Ці вот як это выглядае? Ну, наверняка... Ну, потому что слово лейбл прогучало от Антона. Да, ну, то есть белорусский музыкант может попасть и на любой там мировой лейбл, правильно? То есть это есть все. Наверное, конкретно таких независимых белорусских лейблов, которые вот прям так вспомнить сразу, я
не скажу. Ну, это не просто с точки зрения финансов, там, не знаю, аренды, оборудования и так далее. То есть, наверное, поэтому не все так развито. Но... Ну, К6 может стать такой? Да, вот я хотел договорить, что мы маленькими шажочками идем в этом направлении. То есть материал, который мы снимаем в рамках шоу, то есть это выпуск 30 минут. То есть 3 композиции, разные блоки интервью и так далее. И большая часть остается еще на нашем Патреоне, так что переходите тоже, поддержите нас там. Там не вошедший в выпуск части интервью, дополнительная песня, которая также сведена, которая также снята в стиле шоу. И что я хотел сказать, вот эти аудиозаписи, которые у нас остаются, то есть концертные, они также будут выходить в сеть, как релиз К6 Live, то есть от групп и так далее. Ну вот это как бы, я считаю, такой зачаток лейбла. Я думаю, что у нас все получится, да, и я повторюсь, что мы делаем это самостоятельно, у нас нету бюджетов, нету спонсоров и так далее, поэтому поддержите нас, не знаю, комментариями, лайками, на Патреоне посмотрите материал, подпишитесь и так далее. Для нас это очень важно, как я говорил, еще раз скажу, мы делаем это своими силами, благодаря людям, которые верят в нас, в наш проект, и это важно. І мені падаецца, калі вы хочаце стаць нашым спонсорам спадарства, мы адкрытыя да камунікацыі. Да, Welcome. Конечно. І што датычна менавіта вось гэтых выпускаў, першы у нас ёсць ужо, а прэзентацыя другога адбудзецца ўжо зусім хутка, 17 кастрычніка. Для мяне паказальна, што тыя музыкі, якія прыходзяць да нас, яны, па-першае, атрымліваюць прома вось, калі ласка, паглядзіце, як мы можам выступаць, як гэта гучыць жыўцом. Па-другое, гэта камунікацыя, сапраўды, там, дзе музыкі раскрываюцца, пра што яны думаюць, які ў іх досвед камунікацыі і гэтак далей. Дарэчы, у нас у другім выпуске нават з'явіцца яшчэ адзін мой сувядучы, і гэта будуць розныя бакі, таму дакладна варта сачыць за гэтым. Ну і да ўсяго іншага, ёсць у нас шакоўны такі фатограф Джонні Космік, многія яго ведаюць па тым, што ён там наведвае канцэрты розныя і затым дорыць у гэтыя самыя фотаздымкі усім, хто прысутнічаў там. Дык вось, менавіта ён таксама зрабіў нам фотачкі, раздаў затым, і я нават заўважаю цяпер, што гэтыя самыя музыкі выкладаюць у сябе. Таму музыкі атрымліваюць промо свайго жывога выступу, гутарку з імі, фотаздымкі, а што яшчэ трэба? Ось, все, промо, калі ласка. Слухайте, давайте мы ўсё ж такі больш падрабязна апішым, што К6 Live сябе уяўляе пакрокава, тому что адны чуюць пра тое, што гэта, ну і как бы у галаве складаецца думка, што гэта ну кшталту студыі гуказапісу. Другія так разумеюць, што гэта там можна прыйсці і нейкі відэаматэрыял зняць. Трэція пачытаюць наш анонс і у іх ствараецца ўражанне, што гэта можна там на нейкі канцэрт патрапіць. Што насамрэч? Гэта вялікая, проста неабсяжная прастора, якая можа ледзь не ўсё. Ну так. Я расскажу, да, чтобы это было понятнее. То есть само непосредственно шоу К6 Live, оно включает в себя не только музыку, не только интервью и так далее. То есть это только начало. У нас отснято 3 эпизода, но сам проект, он как бы пластичный. То есть это и кино, и юмор, и, не знаю, изобразительное искусство, музыка и так далее. То есть у нас есть в планах, как завершить этот сезон большой, и формат будет расширяться, дополняться. То есть что такое К6 Live? То есть коллектив, который приходит к нам в студию, Лёс-студию. У них есть возможность показать свое творчество, рассказать о нем во всех проявлениях, то есть буквально словесно и посредством музыки, инструментов и так далее. Мы делаем под каждый коллектив свою атмосферу, то есть студия превращается, меняются декорации, пишется конкретный сценарий под конкретный коллектив, свет, цвет и так далее. У каждого своя атмосфера. Это индивидуальный такой подход, и для нас это важно. Важно как для профессионалов и так далее. И я надеюсь, что музыканты, которые у нас были, оценили это по достоинству. И да, К6 Live — это площадка, где творческие люди могут
прийти и сказать, что они хотят сказать. Буквально. Словами, спеть под гитару песню, и, не знаю, прочесть стих, принести картину и так далее. То есть вот мы сейчас, это как бы большой проект, и не все так быстро, хотелось бы все быстрее и так далее, но будет и юмор, будут и скетчи, будут отсылки к кино, которые мы так любим, там, будут какие-то, может быть, коллаборации и каверы с артистами и так далее. Будут фотовыставки. У нас там такой знаменитый большой коридор, который в заставке есть. Там Стасик на скейте едет по нему. Много друзей появилось польских фотографов, которые там находятся тоже на Конструкторской. И, то есть будут выставки, фотовыставки, то есть гости, которые будут приходить к нам, будут видеть эти фотографии. И да, что касается прийти послушать музыку, это тоже можно. Вот у нас 3-й эпизод с Лаберлуи, группа замечательная. Проспойлерили. Ну, может, нормально. Может, и нормально. Я надеюсь, что это будет как бы не так далеко, так что... Да, были их гости, были их фанаты. И это вообще другая атмосфера, то есть, нежели там 1-й эпизод, 2-й и так далее. То есть это все меняется, добавляется, разные формы, форматы и так далее. Ну, в общем, это место и проект про творческих людей, и неважно, там, будь то литература, музыка, кино и так далее. Чорт побери, такое адчуванне, што мяне яшчэ больш заблытаў. Хочаце яшчэ больш заблытую? Давай. Карацей, ёсць студыя «Лёс», а ёсць яшчэ і гурт «Лёс». А так. Менавіта ён быў нашым першым госцем тады, і датычны да яго непасрэдна Стас Мурашка якраз і з'яўляецца сузаснавальнікам праекту К6 Live. Ну, конечно, кумаўство і карупцыя. Але на хвіліначку, па шчырасці скажам, што шоу само мае назву не «Лёс Я бы сказал, Live», а ўсё ж это таки... дружба и братство. Так. Таму... Ну, это вот на интеллигентной мове, калі перакласці, а так вот да. Все ж таки тады, Марина, опиши ты. Вот то у мяне такое уражанне стварылася, што вот у хлопцаў столькі ідэй, столькі талентаў, і яны там ужо ўсё накідалі, смешалі у кучу там і каней, і людзей, і лятучых рыцараў, усяго што хочаш. А таму што гэта жыццё, яно такое міксаванае паўсюль і з усімі ўзаемадзейнічае. Такім чынам у нас Ось, вот умоўна кажучы, я творчы чалавек, я падыходжу вось дзверы К6 Live, і вот што мяне чакае, пакуль я іду ад уваходнай дзверы і там да заканчэння гэтай вашай вялізнай прасторы. Што датычна менавіта самого К6 Live, гэта YouTube-шоу. Гэта канкрэтна YouTube-шоу, там, дзе гутарка, там, дзе жывы гук, і там, дзе шмат цікавостак. У нас вот там падчас здымак і сабачка ёсць, таму усім і ўсяму знойдзецца. Як же ж без сабачкі? Так, сваю атмасферу стварае, насамрэч, гэта правда. Так, а да ўсяго іншага ёсць «Лёс» студыя, якая дапамагае і там, дзе можна запісацца музыкам, там, дзе можна зладзіць рэпетыцыі свае, там, дзе можна зладзіць і сустрэчы з кавай і з печывам, і нават канцэртам можна зрабіць. То бок гэта ўжо пляцоўка, куды могуць прыйсці ўсе ахвочыя. Вось, ёсць гурт «Лёс», ну, урэшце, з якога мы стартавалі. Таму усе магчымасці адкрыты. І відэазапіс таксама у нас ёсць. Да, то есть проект К6 Live, YouTube-шоу, который базируется на базе студии «Лёс». Вот, собственно. І чаму К6? Чаму назва такая? Таму што Конструкторска 6 гэта наш адрес, там, дзе мы месцімся. Таму завітвайце на гарбатку. Нечакана, конечно, да. Оригинальный ход. Вожик Патриот пише: 16 кастрычніка Нави Бенд на Сепультура Live, 17 прем'єра ад К6 Live. Гэта цудоўна. Потым, правда, дае лыжку дзёгця. Так. Піша: калі загугліць К6 Live, то ў першых радках трапляеш на нейкі арабскі канал. Тут не будзе блытаніны і складанасцяў у прыцягненні аўдыторыі.
Но я думаю, что это просто начало. У нас не так много подписчиков, так что подписывайтесь, пожалуйста, это важно. И мы там, чым больш будзе подписчикаў, чым больш будзе праглядаў патрэбнага канала К6 Live, тым далей у пашакавіку будзе арабскі гэты канал. Так что, Вожык, давай арганізоўвай там сваіх сяброў, каб подписываліся на сваіх, а не вот это вот все, как говорится. Але супраца у нас таксама не выключаная, таму хто яго ведае, куды нас лёс ва ўсіх сэнсах гэтага слова занясе. То есть коллаборацию с арабским каналом. Так. Ну, YouTube-шоу, чаму не, да. Главное, как бы потым, каб не забаранілі ўезд у Израиль. Час покажа. Потому что жыццё зараз у нас змяняецца так, што, божах, ну, паспяваць бы. Калі звяртаецца да вас гурт, што вось мы хацелі б у вас у ваше YouTube-шоу, якія умовы? Самое главное, что мы со Стасом прописали сценарий на весь сезон. У нас уже есть как бы план, есть коллективы, которые мы хотели бы снять, сделать выпуски с ними в первом сезоне. Мы как бы открыты, нам интересны новые группы и так далее. Но что может остановить? Подоплёка была такая. Яны павінны вам прыйсці нешта заплатіць? Ці это на якіх умовах это робіцца? Это делается так. Вот мы знаем группу, она нам нравится, мы приглашаем, они приходят, мы все делаем, пьем чай, кофе и расходимся. І едзім таксама піцу, гэта таксама асобны атрибут. Никаких денег и никаких договоренностей таких. Олег, мы ведаем группу, и она нам подобается. Как там это гучаў ваш интеллигентный вариант майго этого простонародного кумовства и коррупции? Дружба и братство. О, дружба и братство. О, не, насамрэч, зусім не важна, каб мы менавіта асабіста ведалі гурт. Мне падаецца, што самае галоўнае, што гэта калектыў, ён будзе таленавіты, ён будзе цікавы, таму што мы ўжо атрымліваем паступова пакрысе, нам пішуць музыкі з жаданнем з'явіцца, што вельмі радуе насамрэч у гэтым шоу. І мне падаецца, што гэта таксама яшчэ сведчыць пра тое, што мы самі круцімся ў музычным гэтым самым атачэнні, у нас вельмі шмат знаёмых, і гэта не таму, што мы там сваіх адзін аднаму руку зараз будзем працягваць, а іншым не. А гэта хутчэй проста пра тое, што мы вось у гэтым атачэнні знаходзімся, таму ў першую чаргу, канешне, да нас звяртаюцца тыя людзі, якія ведаюць нас, ну а затым я ўпэўненая, што ў нас і з'явіцца тых, магчыма, з кім мы яшчэ не знаёмыя, але цікава будзе пазнаёміцца, ўпэўнены, што і такіх будзе нямала. Так, шалёны Вожык, бачце, следам за Вожыкам патрыётам, шалёны Вожык прыйшоў. Добрый дзень, шаноўныя сябры. Так, шалёны Вожык, гэта Ігор Палынскі, што ли? Відаць, набіваецца таксама на запіс. Ну вот, калі, как там, сяброўства, дружба і братства, да, вот по гэтым прынцыпе пойдзеш, то можа быць і атрымаецца што-небудзь. Марына, Антон, Зміцер, божух на мае вочы і вушы в экстазе, выдатная кампанія. Ну так ясно, мы с Антоном и вот побач с Марынай. Ну что ж вы хотели? А там еще шэры кардынал ёсць, он там хаваецца, подказвае перыядычна там кое-што нам. Давайте яшчэ пройдземся. Дарэчы, вось акурат таки, да, Вожык патрыёт пытаецца, а якія гурты плануюць запрашаць? Выключна беларускія ці нейкія мясцовыя замежныя таксама? Да, важно сказать, что это такое объединение культуры с польской сцены, так что будут белорусские и украинские и польские коллективы. Вот акурат таки мне было цікава таксама, Вожык, бачце, апярэдзіў мяне, мне стало цікава, ці будзе нейкая такая, ну, назовем это калабарацыя, не калабарацыяй, але выхад за межы беларускай нашай бурбалкі. По прынцыпе таго ж самага, да калі браць музыкаў параўноўваць, таго ж самага Ірдарат, які ў свой склад уключыў замежных музыкаў, той же самое Дымна Лотва, якая там вельмі моцна так калабарыруецца, іншыя музыкі, то есть вот і праекты, яны таксама вось спрабуюць, ну не то что асімілявацца на новай тэрыторыі, а неяк пашырыць і ўліцца ці далучыць да сябе іншых. Як вы будете супрацоўнічаць? Ну, как это объединение сцен происходит? Вот ближайшая наша работа заключается в том, что коллектив, в котором 50 на 50, то есть белорусы и поляки, то есть объединились и играют в коллективе. Вот это как бы
один пример. Второй пример — это польский, например, коллектив и наши друзья поляки, которые также там работают на радио и так далее. То есть они помогают коммуницировать, рассказывают вот о том, аккурат таки, что... да, мне это цікаво, як вы знаходите выйсці, то есть мы в принципе чужие тут, крутимся в основном у сваім асяродку, як знайсці выйсці на контакты на іншых? Ну вот в нашем случае, там, где наша студия «Лёс», параллельно там еще существует достаточное количество репетиционных баз, и они принадлежат польским группам. Вот, пожалуйста, там в одном подвальчике там 5 групп, там 10 групп польских. Вот. Какие-то знакомства, мы там постоянно находимся, пересекаемся, рассказываем, что мы делаем, они рассказывают, что они делают и так далее. Мне падаецца, што адна з мэтаў K6 Live гэта зрабіць не вось гэтую закрытую нейкую суполку, да якой не ведаеш з якога боку падысці, як пастукаць, як пагрукацца, а наадварот гэтую самую прастору, якая адкрытая, якая толькі рада дзяліцца і паказваць, што адбываецца тут у нас, канешне, у першую чаргу Беларусі, з беларускага боку, так? Але паралельна ёсць яшчэ і вакол нас, тому што мне падаецца, што зараз жа беларусы, яны вельмі інтэграваныя ў жыццё. Яно крышчку ўжо змененае, і так, часткова зараз і ў складах беларускіх калектываў розныя людзі, часткова нават і тыя самыя артысты беларускія, які ўжо там не ведаеш, як нават правільна ў эфіры прадстаўляць, ці то беларускі, ці то польскі. Таму вось гэты сімбіёз, вось гэтая пляцоўка, глядзіце, а мы умеем яшчэ і так, і так, і так. Гэта круто, гэта K6 Live. Да, я хотел бы еще добавить, что наша команда, мы, K6 Live, мы творческие, открытые люди. Для нас это не некий там бизнес-проект и так далее. Это, как я уже сказал, квинтэссенция нашего пути непростого, долгого, в сердце с любовью к музыке, к творчеству, к творческим людям. Поэтому, друзья, мы открыты. Подписывайтесь на соцсети, пожалуйста, комментируйте, пишите. Нам это важно, понимать, что у нас есть некая связь с людьми и что мы не одни. Так что у нас открыто все. Мы хотим делать настоящее искреннее творчество. Очень стараемся, надеюсь, что у нас это получается. Марина, шалёный вожик делится нами с тобой инсайдерской информацией. Пиша: а вы ведали, что Антон таксама быў удзельнікам гурта «Эльдорад»? Ведала гэта? Конечно. Насамрэч, я таксама нездарма пачаў узгадкі пэўных гуртоў менавіта з «Эльдорад», тому что я таксама ведаю, что Антон меў дачыненне да гэтага гурта. АСК піша: идея замечательная, классные молодые люди, все получится, землякам дорогу и удачи. Калі хто яшчэ не бачыў K6 Live, хутчэй глядзіце ачмурэнна зробленае музычнае шоу. Тым не менш, вось зробленае ачмурэнна музычнае шоу, але далей вот лёс гэтых адзнятага матэрыяла, які ён пойдзе, яго тут с руками отрывае Белсат, там ці вот яно ідзе, я не ведаю, там на Беларусь Тумораў, ці куды, вот як это ідзе? У нас пэўныя гутаркі, размовы зараз вядуцца, таму я не ўпэўненая, што мы зараз можам агалошваць гэта так гучна, але сачыце за навінамі, абавязкова пра ўсё распавядзем. Гэта што датычна менавіта самой трансляцыі. Ну і я думаю, што мне падаецца, што музыкі таксама гэта могуць выкарыстоўваць як уласнае прома, калі яны дасылаюць на гэтыя самыя фестывалі, і калі ведаеце, у іх там ёсць такая традыцыйнае пытанне кшталту там: дашліце сваё промо, пакажыце, як вы выступаеце. Вось такім чынам музыкі таксама могуць выкарыстоўваць тое, што мы знялі. Гэта пра карысць гэтага ўсяго. Да ўсяго іншага так, сапраўды за намі можна сачыць праз YouTube, напэўна, у першую чаргу. Таксама у нас вельмі актыўна працуе Instagram. Ну і мы будзем абсалютна не супраць, калі мы будзем у калабарацыі з іншымі музычнымі журналістамі і крытыкамі, якія таксама робяць час ад часу спасылкі на тое, што а вось гэтыя музыкі казалі гэта, а вось гэтыя тое, а вось гэта і сёе. Таму, калі ласка,
ласка, мы адкрытыя да супрацы. Да. Ну, калі ўжо ведаеш, мы кажам про лейбл, тут ну все ж таки там не класічны аут нейта там на YouTube шоу скіраваны, тым не менш вот мы вот как снимем тут офігеть ачмурэнное, як піша Вожык, відэо шоу, а потым мы як ачмурэнна запулім яго, там стаять цэлая чарга з жадаючых тэлеканалаў, пачынаючы з арабскіх і заканчваючы MTV. Хатэра хочуць наше ачмурэннае відэо атрымаць і ў сябе запусціць. Вы ведаеце, што вы атрымаеце, колькі праглядаў? Усе музыкі такія: "О, так будзе?" Мы не выключаем. Так, я зачапіўся, чытаючы вашу, вы, Марына, відаць, пісалі вот такі рэліз. Так, я. Як свой шлях хочуць і пачынае свой шлях з музыкі, але імкнецца стаць паўнавартасным лайв-найт-шоу адкрытай культурніцкай прасторай для творцаў у эміграцыі, і не толькі. Жывыя выступы, шчырыя лёгкія размовы, прыемная атмасфера, такія складнікі К6 Live. Прастора свабоды, дыялогу і жывой культуры, якая ўзнікае, нягледзячы на выклікі эміграцыі. Усё ж такі, наколькі вот эміграцыя ўплывае на творчасць, на творчы патэнцыял беларусаў увогуле? Вот ёсць нейкія адчуванні, што это нам наадварот дало нейка імпульса, ці наадварот вот нейк нас, ну я не ведаю, прышыбла як доской пыльной там, ці вот что? Вот такие адчуванні. Давай, Антон, с тебя почнем. Мне кажется, что это наоборот как-то оживило группы, которые переехали, оживило людей, музыкантов, потому что мы оказались здесь все, и как бы я узнал много классных, талантливых музыкантов, с которыми я, например, в Минске не пересекся бы. Ну, то есть, потому что мы там шли в разных направлениях. А здесь мы пересекаемся, объединяемся в какие-то проекты, и мне кажется, что это, да, как-то наоборот повлияло, дало какой-то импульс. То есть новые проекты, новые возможности. Ну, я думаю, что да, это все-таки дало импульс. Мне падаецца, што тут было насамрэч дзве хвалі. Першае, гэта калі мы вымушана апынуліся толькі-толькі ў эміграцыі, і калі насамрэч было вельмі складана. Калі ты не ведаеш, за кошт чаго жыць, калі ты не ведаеш, дзе якія студыі у нас тут далей будуць працаваць, калі ў цябе вочы разбягаюцца, і ты яшчэ не уцямліваеш, што далей, як далей, навошта далей, з кім далей. Таму што частка калектыву, гэта досыць такая распаўсюджаная гісторыя была, частка калектыву засталася ў Беларусі, а частка з'ехала, і што далей. І быццам бы, калі людзі спрабуюць аднавіць сваю творчасць тут у эміграцыі, быццам бы яны не хочуць крыўдзіць тых, хто застаўся ў Беларусі, але лёс гурта хочацца працягваць. І што далей. І было вельмі шмат пытанняў. Я памятаю добра гэты час, але зараз ужо, калі музыкі крышачку адаптаваліся, па-першае, па-другое, многія з іх прэзентавалі розныя кампазіцыі пра эміграцыю, некаторыя праекты цэлыя стваралі. І быццам бы паставілі ўжо галаву на плечы, і зараз ужо у супрацы з іншымі прадстаўнікамі, вызначыўшыся, што далей рабіць, з кім працаваць, з беларускімі альбо як і што. І многія пачынаюць сваё жыццё быццам бы, не тое, каб нанова, таму што досвед — гэта тое, што не прыбярэш усё адно, але больш упэўнены ўжо, больш моцна, ўжо з разуменнем таго, хто з беларускіх можа што прапанаваць, а хто з польскіх, што у Пашы Сінілы ёсць свая студа, а ёсць у палякаў, куды каму зручней пайсці. А ёсць студыя лёс. Ёсць студыя, канешне. То бок, гэта вось шмат такіх ужо магчымасцяў, калі ты расплюшчваеш вочы, і ты разумееш, што, навошта, куды і што з гэтым усім рабіць. І нават з'яўленне гэтых музычных шоу, пра якія сёння мы ўзгадвалі, гэта мала таго, што вось Sepultura Live з'явілася, да ўсяго іншага ёсць кшталт, які таксама зараз робяць гутаркі з маладымі музыкамі. Ёсць, канешне, K6 Live, і гэта пра тое, што і
вось гэтая частка журналісцкая, блогерская, яна таксама ажывае. Яна таксама пачынае вяртацца да плюс-мінус таго самага жыцця, якое было там 20-га, таму што не сакрэт, што там з 20-га і плюс шмат пытанняў было звязана менавіта пра палітычныя акалічнасці нашыя, пра вайну і гэтак далей. І ў першую чаргу стаяла задача выжыць. А зараз ужо быццам бы пачынаецца вяртанне да таго, што ты хочаш рабіць, чым ты займаўся раней. І гэта класна, што так, на гэтай хвалі музыкі пачынаюць шырэй глядзець і разумеюць, што, слухайце, а ёсць яшчэ вось гэта і вось гэта і вось гэта. Таму запрашам да К6 Live. У каментары прыйшоў яшчэ адзін музыка, я так подазраю, Мандзік, які піша: «Дзякуй, рабяты, важную справу робіце». І гэтыя вот как бы і гэтыя словы і гэтыя з'яўленні і шалёнага вожыка, які я так меркую насамрэч Ігар, і вось Мандзіка, у мяне такая ўзнікла, ну я не ведаю, думка не думка, але можа быць вы таксама думалі пра это. Да, мы бачым пра розныя калабарацыі беларускіх музыкаў. Мы бачылі, вот я памятаю, калі мы ездзілі у тур з Лявонам Вольскім і Джей Морс, то палова музыкаў Джей Морса, там барабанщик іграў і Вольскаму, а гітарыст іграў і Джей Морсу. Мы бачым зараз, як у Лейбоніка спявае адна з вакалістак Крыві. І іншыя варыянты такой вось беларускай унутранай такой калабарацыі. Я подумаў, да, мы неяк вот адзін да аднаго ведаем, неяк зблізіліся, нават знайшліся, як вось Антон сказаў, з аднаго боку. З другого боку, можа, нам ўсё ж таки не хапае нейкай такой большай такой аб'яднання, такого умоўнага рок-клуба, не рок-клуба такого да, стварыць. Да. Собственно, К6 Live — это именно про это. Мы люди, которые хотим это все как-то сделать, какую-то суполку, да, чтобы люди знали, что есть место, где можно писать, записывать, делать концерты и так далее. И мы про это. К6 Live именно про это. Мы бы хотели, чтобы музыканты как-то объединялись. Такі умоўны варшаўскі беларускі рок-клуб. Ну не толькі рок-клуб, я образно ўжо там по прынцыпу, як это было яшчэ там у нашы часы маёй маладосці, ладно, вы-то тут яшчэ зелена молода. Вот, но нешта такого. Што датычна, дарэчы, вось гэтых аб'яднанняў, окей, у нас у Варшаве ёсць К6 Live, да ўсяго іншага ёсць Беластоцкі музычны клуб, які ладзіць канцэрты, выступы у Беластоку, падтрымлівае музыкаў, і больш за тое, нават калі адбываюцца вялікія фэсты кшталту там тутакі, гэтак далей, у іх ёсць свая сцэна, там дзе яны прасоўваюць не толькі беластоцкую музыку, беларуска-беластоцкую, я б нават сказала, але апошнім разам мы з Антонам Сіроціным, з кіраўніком менавіта гэтага клуба ледзь не пасварыліся, за кошт чаго чый гурт Радвалот усё ж такі, ён беластоцкі альбо варшаўскі. Ну, то гэта пра тое, што ёсць ужо мінімальна гэты самы падзел, і кожны хоча прасоўваць, працягваць усю гэтую справу. Што датычна таго ж самага Мандзіка, Мандзік, дарэчы, прывітанне табе, ёсць вельмі класная штука, тому што ён таксама у свой час рабіў аб'яднанне Йоу-Лап-тур, калі ён аб'яднаў вось плюс-мінус людзей падобных па духу і пракаціўся па розных гарадах. Гэта ў свой час былі толькі там 4 польскія гарады, але я ўпэўненая, што з тым самым запалам, які там у крыві у Дзяніса, наперадзе у нас яшчэ таксама шмат што чакаецца. Мы таксама часам назіраем калабы, калі там едуць тыя ж самыя курвадзікі з дзецюкамі, то бок калі аб'ядноўваюцца людзі з адных гарадоў, просто таму што элементарна гэта выступіць прасцей. І калі Антон Сіроцін з курвадзікаў з «Всё сразу» прыходзіць да дзецюкоў, хаця не з'яўляецца часткай дзецюкоў, і разам яны выступаюць, гэта таксама пра аб'яднанне, гэта таксама пра ўзаемапатрымку. І класна, што яно ёсць. Што датычна той же самой Аквалеры, якая зараз выступае разам з Лейбонікам, у іх знаёмства там у першую чаргу было на падставе таго, што Аквалера была выкладчыцай па спевах Сярогі Башлыкевіча, лідара гурта Лейбонік, і такім чынам і вось гэтая падстава, яна таксама здольная аб'яднаць людзей. Таму
Трымаемся разом, будем белорусами. Я хотел еще дополнить и вернуться к предыдущему вопросу и по поводу коллабораций и групп, которые развалились, там, может быть, кто-то остался в Беларуси и так далее. Я просто хотел сказать, если кто-то слышит меня сейчас из музыкантов, кто потерялся, кто сейчас один, у кого на руках там демки, песни, но нету состава и коллектива, а песни хочется делать и выпускать, вы можете написать нам. Мы также занимаемся сессионно, прописываем барабаны, гитары, все что угодно, сделаем аранжировку. У нас уже есть такой опыт, когда вот пришел человек, у него был коллектив в Беларуси, а он оказался здесь один. То есть у него нету ни состава, ни группы, но есть материал. Вот он пришел к нам, и, собственно, там Стас, как сессионный бас-гитарист, сделал бас, там, барабаны и так далее. То есть и вот песни живут, продолжают жить. Так что есть такая еще опция, это на тему коллабораций и вообще реализовать как-то творческие свои планы там. Так что обращайтесь, если что. Ну что ж, трэба завершаць. На завяршэнне, Марына, ты як самы нас праўдалюб, павінна адказаць мне на это пытанне. Я просто калі рыхтаваўся до нашага эфира, атрымалася так, что дакладней, калі Чарнуха мне сказаў про вот свае планы вот эту трансляцыю зрабіць, открыть вот эту сваю там сепультуру Alive, и тут я ведаю про ваш проект К6 и думаю, а что это К6 не пустили Чарнуху с яго проектом на свою пляцоўку? Так чаму? Ну, па-першае, наколькі мне вядома, Чарнуха не звяртаўся да нас. Момант першы, момант другі, Чарнуха робіць толькі першы, а мы ўжо маем першае, як мінімум, відэа, і зусім хутка ў нас будзе другое, таму мы тут наперадзе на хвілінчку ідзем. Саша, пры ўсёй любові, але там не менш. Вось, я думаю, што насамрэч, чым больш такіх праектаў будзе, тым лепш. Чаму? Таму што з розных бакоў усё адно. Там мы гэта адна музычная журналістыка, там пляцоўка. У Сашы гэта іншы кейс, у Кшталта гэта трэці кейс, і гэтак далей, гэтак далей. Класна, што мы ўсе такія розныя, і што мы яднаемся. Вось вы хацелі забаланіць беларускі сусвет, прастору вось нашай айчыннай класнай музыкай. Вось, калі ласка, вам крок такі. Вот так вот, бачите, я хотел, тут вы хотели, я дал вам, да? Дзякуй вялікі. Ну што ж, яшчэ раз звяртаю вашу увагу, што ў нас мы зараз размаўлялі пра выдатны проект К6 Live. Заходзьце і на відэо, і на сацыяльныя сеткі гэтай прасторы, гэтага проекта, падтрымайце іх і сваімі праглядамі, і сваімі каментарамі. Ну і грошы капейчына таксама не будуць лішнія. Ўсё ж таки робіцца гэта ўсё за уласныя сродкі, уласнай ініцыятывай, таму калі ласка, дзякуй вялікі яшчэ раз. Нагадаю, што у нас быў адзін з заснавальнікаў, стваральнікаў проекта музыка-прадюсер Антон Шніп, музычная журналістка, крытык і вядоўца, арганізатарка культурніцкіх праектаў Марына Савіцкая, а той шэры кардынал, про якога я не адзін раз тут узгадываў, Стас Мурашка, ён вось там хаваецца, але мы яго папалілі. Прывітанне ўсім. Перадае вот так вот, бачите, рука вылезла, это третья рука у Антона выразила. Дякую вялікі ўсім яшчэ раз, до сустрэчы, жыве Беларусь, жыве К6 Live. Дякую вялікі, дякую за запрашэнне, жыве вечна.